хочу спыніцца на тым, што было не так давно. 2012 год. Выборы ў парламент. Было прынята рашэнне на з'ездзе, апошнім чацвёртым нашым устаноўчым, і потым Нацыянальная рада пацвердзіла гэтае рашэнне не удзельнічаць у парламенцкіх выбарах. Гэта быў год вельмі цяжкі. Для мяне асабіста зразумела, таму што мой сын адбываў пакаранне на хімію ў Пружанскім раёне. Гэта дастаткова жудасныя умовы і, канешне, увесь час гэтая боль сэрца, яна не давала і не дае пакоя і не давала згоду сумленне маё удзельнічаць у гэтым фарсе зноўку без тых зменаў, да якіх мы імкнуліся. І мы вырашылі, што да, удзельнічаць у гэтай кампаніі парламенцкай, гэта значыць здрадзіць людзям, здрадзіць тым, хто пакутуе пасля выбару, а з плошчы засталіся два чалавекі, это Мікалай Статкевіч і мой Павал. Астатнія хлопцы, я так разумею, яны, не то што разумею, я ведаю, крышку па іншых справах шлі, але яны таксама прызнаныя міжнароднай амністыяй палітвязнямі, і яны па тых законах асуджаныя, якія існуюць, і яны, ну, хто выказваўся, хто меў гэтую магчымасць, яны ўсе казалі, што гэта бессэнсоўна. Да, мы страцілі магчымасць непасрэдна падчас кампаніі размаўляць з людзьмі законна. Але байкотная наша справа, байкотная эта ідэя, яна таксама дала ў нашы асяроддзе новых сяброў, далучыліся людзі, менавіта таму, што яны нам паверылі. Яны самі ўжо ведалі, зразумелі, што трэба байкатаваць. Мы не працуем ад выбараў да выбараў. Прайшлі выбары, мы зрабілі высновы, мы распаўсюдзілі матэрыялы, у якіх гаварылася пра тыя фальсіфікацыі. У нас ідуць кампаніі пастаянныя, адна з галоўных — это моцная сям'я, моцная Беларусь. З рукамі атрываюць вот гэтыя нашы плакаты і нашы матэрыялы, і вось гэтыя фільмы, у якіх ёсць кіно вот менавіта пра грэх аборту. Дарэчы, закон у сярэдзіне студзеня прыняты аб абмежаванні паказчыкаў на тое, каб жанчына рабіла аборт. Гэта дзякуючы нам. Мы сабралі дзесяткі тысячаў подпісаў сярод людзей дзеля таго, каб абмежаваць вось гэтае забойства, каб даць жыццё маленькім беларусам. І другая кампанія за беларускую мову, і яшчэ ёсць адна вялікая кампанія, это Рада народных дэпутатаў, якая стварылася пасля мясцовых выбараў 2010 года. А што тычыцца наступных выбараў, а яны будуць мясцовыя, гэта выбары 2014, по-моему, году. Ну, хто яго будзе, ведае, калі прызначыцца вясна ці лета. Ведаеце, мы не з тых, хто упёрся у варота рогам і з месца не кранаецца. Мы назіраем за сітуацыяй, мы глядзім, што зараз прынясе большую карысць. Вось менавіта зараз мы будзем працаваць на мясцовых выбарах. Якім чынам? Ну, я пакуль не буду раскрываць усе сакрэты і ўсе тыя ноу-хау, магчыма, якія у нас ёсць или яшчэ там народзяцца, таму што мы пра гэта ўжо думаем, але пазіцыю кіраўніцтва, пазіцыю яшчэ неафіцыйную я ўжо ведаю. Удзельнічаць мы будзем.